пастушки співають, Бога спохваляють, цуди, цуди обвящають. Христос родився нам, об'явився, ангели грають, спалцу вітають, пастушки співають, Бога спохваляють, цуди, цуди обвящають. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши просим Божьего благословения, дару Духа Святого, опеки Найсвятейшей Панны Марии и нашего отца Фабияна, для Базюка Андрея и парафии святого Станислава в Варшаве, за охвярованное для нас крапидло. Нехай Пан Бог благословляет их. Так само помолимся и попросим Божьего владарства для померлых Юзефы Калей и Эмиля. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу, Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный Иисус Христе, Глория, Глория, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria. Пане Боже, баранку Божию,
сядзіш праварушайца, змілуйся над намі, бо толькі ты святы, толькі ты наш пан, толькі ты найвышэйшы Езу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Айца. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria. Молимся, Боже, Ты дивосным чином створил человека еще больше дивосно, обновил его годность, дай нам уделу боскости Твоего Сына, який принял нашу человечую натуру, який с Тобою живе, и владарить у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї, якія прыгожыя на гарах ногі пасланца, які абвяшчае мір, які несе радасць і абвяшчае збаўленне, які кажа Сіёну: «Валадарыць Бог твой, голас вартаўнікоў тваіх». Яны ўзнялі голас, усе разам усклікаюць, бо ўласнымі вачыма бачаць, што Пан вяртаецца на Сіён. Трыумфуйце, усклікайце разам, разваліны Єрусалема, бо суцешыў Пан народ свой, адкупіў Єрусалем. Пан адкрыў святое плячо сваё перад вачыма ўсіх народаў, і ўбачыць усе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Бачили усе збаўленне Бога нашага, бачили усе збаўленне Бога нашага. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учиніў цуды, Яму дапамагла Яго правіца і Яго святое плячо. Бачили ўсе збаўленне Бога нашага, паказаў Пан сваё збаўленне перад вачыма народаў, аб'явіў сваю справядлівасць, успомніў пра сваю вернасць і міласэрнасць для дому Ізраіля. Бачили ўсе збаўленне Бога нашага, убачили ўсе межы зямлі, збаўленне Бога нашага. Усклікай Пану уся зямля, радуйцеся, спявайце і грайце. Бачили ўсе збаўленне Бога нашага, грайце Пану на гуслях і на арфе, пад гучанне трубаў і рогаў. Радасна ўсклікайце перад Панам і валадаром. Бачили ўсе збаўленне Бога нашага. Читання послання до Гавреїв.
Шмат разоў і па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына, якога ўстанавіў спадкаемцам усяго, праз якога і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягонай славы і вобразам ягонай сутнасці, і падтрымліваючы ўсё словам моцы сваёй, здзейсніў ачышчэнне ад грахоў, сеў праваруч велічы на вышынях і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш слаўнае, чым яны, атрымаў у спадчыну імя. Бо калі і каму з анёлаў ён сказаў: «Ты сын мой, я сёння нарадзіў цябе», і яшчэ: «Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам». Калі ж зноў узвядзе першароднага ў свет, скажа: «Няхай паклоняцца яму ўсе анёлы Божыя». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Засел над нами святый день. Идите, народы, поклонитесь Пану. Бо великое светло сышло сёння на землю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. І оно було у Бога спрад веку, все праз Його сталося, без Його нічого не сталося, з того, що сталося. У Ім було життя, і життя було світлом людей, а світло світить у темрі, і темра не огарнула Його. Було світло правдиве, яке освітляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, і світ праз Його стався, і світ не познав Його. Прийшло до свого, і своє Його не прийняли, а тим, хто прийняв Його, дало владу стати Божими дітьми. Тим, хто вірить у ім'я Ягоне, хто не від криві, не від жадання тіла, не від жадання мужа, але від Бога народився. Слово сталося тілом і поселилося між нами, і бачили ми усі славу Ягоною, славу, якую має від Отця одинародний, повний ласки і правди. Гэта Слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сідайте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Сьогодні у нас послання на арцебіскупа Юзефа Станевського, нашого митрополита, на урочистость народження Пана 2024 года. Христос нам народился Божьим святлом, целый свет озарился, читаем с колядной песни. Біскуп звертається: «Ваші екселенції, глибоко поважані святари, консекровані особи, умилованные браты и сестры, люди доброй воли». Катя будет читать это послание довольно долгое, мне что-то тяжковато, я уже раз почитал, еще придется 2 раза читать. При вігілійным столе мы делились оплаткой, выказывали свою добрыню, повагу и любовь до наших родных и близких. Складаючи калядныя пажаданні, мы глядзелі адно аднаму ў вочы, жадаючы блізкаму чалавеку здароўя і радасці, душэўнага спакою і надзеі. Мы ўспаміналі сваё дзяцінства, успаміналі тых, хто ўжо адышоў да Пана, можа, нашага бацьку ці нашую маці. Гэта яны вучылі нас веры, хрысціянскім каштоўнасцям і традыцыям, вучылі, што мы, як аплаткай, павінны дзяліцца сваім сэрцам. Сапраўды, так і павінна быць, бо Пан Бог даў нам сэрца, каб падзяліцца ім як аплаткай у вігілію Божага нараджэння.
Ён хоча, каб ты быў сапраўдным бацькам, была сапраўднай маці, сынам, дачкою. Бог жадае, каб вы стварылі святую сям'ю, падтрымлівалі адно аднаго, каб кожны з нас быў чалавекам, на якога заўсёды можна разлічваць, якому заўсёды можна давяраць. Бо хрысціянін з'яўляецца сведкам гэтай маленькай любові, якая нарадзілася ў яслях. Таму мы павінны дзяліцца гэтай любоўю, каб іншыя, калі сустрэнуцца з намі, сказалі, што яны сустрэлі добрага і міласэрнага чалавека, сведку Христовай любові, згодна з выказваннем. Пакуль нашы сэрцы сагрэты полымем Христовай любові, тым, хто побач з намі, мароз не пагражае. У цішыні бэтлеемскай ночы Бог прыходзіць у свет самым звычайным чынам. Прыходзіць, як дзіцятка, народжанае ад маці. Бог стаўся чалавекам, каб мы ўсвядомілі і ўбачылі, наколькі кожны чалавек каштоўны і важны ў вачах Бога. Гэтая святая ноч няспынна нагадвае нам, што самае важнае – гэта чалавек ва ўсёй праўдзе і велічы сваёй чалавечнасці і годнасці. Ён важны для Пана Бога ад самага зачацця, калі яшчэ знаходзіцца пад сэрцам маці, ажно да яго апошняга ўздыху. Для Бога важны кожны чалавек, і той, жыццё якога пазначана крыжам цярпення, і той, які невылечна хворы, і той, які пакутуе ад няўпэўненасці, страху, адчаю ці адкінуты іншымі людзьмі. Задумаемся над таямніцай бэтлеемскай стаенкі, дзе спачыў Бог чалавек, каб навучыць нас павазе да годнасці іншага чалавека. Бог прамаўляе да нас з любоўю. Пазнавайма любоў у гэтай таямніцы ўцелаўлення Бога і яго прыйсця на зямлю. Пазнавайма праз штодзённае чытанне святога Евангелля, праз удзел у Еўхарыстыі, каб лепш разумець тое, што Бог прамаўляе да кожнага з нас. Аднойчы пэўны святар падчас медытацыі пачуў такія словы Пана Езуса: «Скажы людзям, што я люблю іх бясконцай любоўю, любоўю такой вялікай, што я нават не вагаўся прыйсці на зямлю. Я прыйшоў дзеля кожнага з іх. Я, Бог усемагутны, стварыцель неба і зямлі, уладар усяго сусвету. Я стаў чалавекам, стаў іх братам. Я прыйшоў у свет, як малое, безабароннае дзіця, каб ніхто, нават самы слабы, не баяўся прыйсці да мяне. Я нарадзіўся ў беднай стайні, каб ніхто, нават самы бедны, пакінуты і беспрытульны, не адчуваў страху перад бляскам і хараством. Я прыйшоў у свет, узяўшы за маці бедную дзяўчыну з Назарэта, а за апекуна звычайнага цесляра, каб ніхто, нават просты і неадукаваны чалавек, не збянтэжыўся і не баяўся звярнуцца да мяне. Скажы людзям, што я стаў чалавекам, каб усё чалавечае жыццё было святым. Іх праца і стомленасць, іх чалавечае каханне, адзінота, пакуты і цярпенні. Больш я ім нічога не даў, толькі самога сябе». Задумаемся над гэтымі словамі і над сённяшняй выключнай, збавеннай для чалавецтва падзеяй і ўсвядомім, што дзіцятка ў гэтай стаенцы, на якое мы сёння глядзім, гэта наша непахісная надзея. Менавіта Хрыстус, калі толькі мы дазваляем яму быць часткай нашага жыцця і дазваляем суправаджаць нас. Гэта ён чыніць так, што нават самая горшая сітуацыя, якая здараецца ў нашым жыцці, не з'яўляецца канчатковай. Езус заўсёды паказвае нам прастору для развіцця і паказвае выйсце з безвыходнай, здавалася б, сітуацыі. Калі нас ахоплівае безнадзейнасць, мы часта задумваемся аб прычынах таго ці іншага няшчасця. Між тым, мы павінны задумвацца над асноўным пытаннем: у якога Бога мы верым? Ці мы верым у таго Бога, які стаў чалавекам, Эмануэлем, Богам з намі, каб акунуцца ў нашу безнадзейнасць? А можа, мы верым у нейкіх ідалаў,
якія прывабліваюць толькі ілжывай і ілюзорнай надзеяй, і якім так лёгка паддацца сучасны чалавек. Менавіта сёння ёсць добрая нагода зрабіць крок да нованароджанага Езуса, каб аднавіць нашу, можа, вельмі кволую надзею. Але калі мы цалкам даверымся Пану Богу, Ён напоўніць нас радаснай надзеяй і любоўю, а ягоны провід усё, што для нас карыснае, спашле і зробіць у свой час і толькі яму вядомымі шляхамі. Нельга баяцца зла, бо яно не можа раўняцца з веліччу Бога. Святы Ян Павел II падкрэсліваў: незвычайнае пасланне надзеі, якое вынікае з добрай навіны аб тым, што Бог, багаты міласэрнасцю ў Хрысце, кожны дзень аб'яўляе сваю любоў. Уваскрослы Хрыстус кажа кожнаму з нас: перастань баяцца, я першы і апошні, я жывы. Я быў мёртвы, і вось жыву на векі вечныя. Гэта пасланне Божай міласэрнасці, якое я нясу сёння ўсім. Перастаньце баяцца. Даверцеся Богу, які багаты міласэрнасцю. З вамі Хрыстус, верны даўца надзеі. 24 снежня ў Ватыкане распачынаецца юбілейны год хрысціянства. Юбілейны 2025 год, абвешчаны папам Францішкам, з'яўляецца своеасаблівым часам ласкі для Касцёла і свету. Гэты юбілей, карані якога сягаюць біблійнай традыцыі, з'яўляецца заклікам да духоўнага, грамадскага і маральнага аднаўлення. Мэта кожнага юбілею хрысціянства – ажывіць і паглыбіць нашую веру, дапамагчы людзям знайсці Хрыста, асэнсаваць сваё жыццё і распазнаць місію, якую даручае Бог кожнаму з нас. Так, 2024 год, абвешчаны апостальскай сталіцай годам малітвы, быў належнай падрыхтоўкай да гэтага юбілейнага года. З радасцю зазначу, што вернікі нашага касцёла актыўна рыхтаваліся, пілігрымуючы да нацыянальнага санктуарыя Маці Божай Буцлаўскай, каб удзельнічаць у набажэнствах да найсвяцейшага сэрца Езуса і беззаганнага сэрца Марыі. Дзякуючы падрыхтоўцы да гэтага юбілею, калі ў парафіях праводзіліся перапрашальныя набажэнствы ў першы чацвер, першую пятніцу і першую суботу месяца, мы глыбей усвядомілі галоўную сутнасць хрысціянства, якая заключаецца ў Божай любові і міласэрнасці, што сыходзіць з найсвяцейшага сэрца Езуса. Такім чынам, юбілейны год хрысціянства будзе для нас своеасаблівым працягам 2024 года, калі мы стараліся малітвамі і ўчынкамі, а таксама праз інтранізацыю мітраполій, парафій, супольнасцяў і сем'яў уміласцівіць найсвяцейшае сэрца Езуса, бо ў Пана міласэрнасць і шчодрае ў яго адкупленне. Нагадаю, што кожную першую суботу месяца арганізаваны пілігрымкі ў Буцлаўскі санктуарый, дзе на працягу 9 месяцаў праводзіцца навенна да Божай міласэрнасці і набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі. Пілігрымкі і набажэнствы будуць працягвацца да 7 чэрвеня, а 5 ліпеня падчас урачыстасці Маці Божай Буцлаўскай касцёл у Беларусі будзе прысвечаны Божай міласэрнасці і беззаганнаму сэрцу Марыі. Дэвіз юбілейнага 2025 года «Пілігрымы надзеі» заклікае з упэўненасцю глядзець у будучыню і нагадвае нам, што ўсе мы вандроўнікі, якія крочаць да канчатковай сустрэчы з Богам. Думаю, што ўсіх тых, хто, нягледзячы на дождж і холад, на розныя выпрабаванні і цярпенні, ахвяраваўся ўдзельнічаць у малітве перапрашэння ў Буцлаве, можна назваць мужнымі пілігрымамі надзеі, якія выпрошваюць Божую міласэрнасць для нас і для ўсяго свету. Заахвочваю ўсіх вас, наследуючы нашага Пана Езуса Хрыста, старацца быць пілігрымамі веры, надзеі і любові для нашых бліжніх, для тых, з кім працуем, з кім жыццё зводзіць нас кожны дзень. Таксама заахвочваю сем'і, якія яшчэ не прысвяцілі сябе найсвяцейшаму сэрцу Езуса, здзейсніць гэта,
карыстаючыся добрай нагодай, калі святар будзе наведваць вас з калядным візітам. Трэба зрабіць усё магчымае, каб у святы год як мага больш нашых сем'яў прынялі пана Езуса сваім валадаром. Заахвочваю, каб падчас юбілейнага 2025 года мы засяродзіліся на глыбокім перажыванні таямніцы Хрыста, асабліва прысутнай у сакраментальных знаках. Няхай кожная эўхарыстычная сустрэча з панам, які прыходзіць да нас, напоўніцца яго прысутнасцю і ажывіць нашу веру. Адчынім Езусу свае сэрцы, каб ён перамяніў іх, каб ачысціў ад усяго таго, што не падабаецца пану Богу, і ўчыніў нас удзельнікамі яго абяцанняў. Няхай кожная эўхарыстыя будзе нагодаю для таго, каб мы набіраліся духа і моцы, а кожная святая камунія будзе нашым перапрашэннем і уміласціўленнем за грахі свету. Згодна з рэкамендацыямі папы Францішка, прадстаўленымі ў буле «Spes non confundit» «Надзея не расчаруе», у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі прызначаны юбілейнымі святынямі юбілею святога 2025 года, у якіх можна атрымаць поўны адпуст ва ўзгаданы перыяд, наступныя касцёлы. Нацыянальны санктуарый Маці Божай у Буцлаве, архікатэдра Найсвяцейшага імя Марыі ў Мінску, конкатэдра ў небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі ў Магілёве. Спадзяемся, што юбілейны год хрысціянства умацуе нас у веры, любові і міласэрнасці, дапаможа нам распазнаваць уваскрослага Хрыста ў нашым жыцці і, дзякуючы неабходным ласкам Божым, пераменіць нас у сапраўдных пілігрымаў хрысціянскай надзеі. Добрая навіна, аб якой сведчыць Евангелле, заключаецца ў тым, што сёння нарадзіўся збаўца, той, хто паяднае чалавека з Богам. Бог стварыў чалавека, каб чалавек мог жыць Божым жыццём, жыць у еднасці з Богам. Добрая навіна Евангелля – гэта не толькі навіна аб нараджэнні, гэта навіна аб тым, што з гэтага моманту распачаўся час, у якім адбываецца збаўленне чалавецтва, час перамогі дабра над злом. Езус нараджаецца для чалавецтва, якое шукае свабоды і спакою. Ён нараджаецца для кожнага чалавека, змучанага грахом, які чакае збаўлення і прагне надзеі. Давайце ж памятаць і жыць пасланнем Божага нараджэння, пасланнем любові і спакою ў час, у які Бог выбраў нас. Просім Найсвяцейшую Багародзіцу, Маці надзеі, каб яна вучыла нас, не гледзячы на розныя выпрабаванні і цяжкасці, быць вернымі Хрысту, каб яна вела нас бяспечнымі шляхамі да свайго Сына і Збаўцы. Няхай, дзякуючы заступніцтву Маці Божай, каралевы Беларусі, апякункі Мінска, наша краіна стане своеасаблівай стаенкай, у якой заўсёды нараджаецца Езус Христус. Адзіны збаўца і валадар свету, князь спакою, любові. Жадаю, каб Божая дзіцятка благаслаўляла вас і каб вашае жыццё было шчасцем для іншых, каб святая сям'я апекавалася вамі, каб Пан Езус адарыў усіх вас здароўем, спакоем і радасцю, каб вашыя сэрцы заўсёды палалі Христовай любоўю. Радуйцеся, бо нарадзіўся збаўца свету. На святкаванне Божага нараджэння, на калядны перыяд, а таксама на духоўнае перажыванне юбілею, юбілейнага 2025 года і духоўнае аднаўленне ад шчырага сэрца благаслаўляю імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Устаньце, калі ласка. Зараз будзем вызнаваць веры. На пэўныя словы ім цілавіўся Духа Святога. Трэба будзе стаць на калені, карацей, ксён стане, і вы ўсе станьце на калені тую хвіліну. Веру адзінага Бога, Айца, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі,
Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народженага, нествораного, одиносутного Отцу, праз якого усё стало. Ён дзеля нас, людей, и дзеля нашего спаўлення, зышоў з неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжаваны так само За нас при Понскім Пілаті был замучений и похованы, и на третий день уваскрос Писання, и узышоў на небо, сядзіць праворуч Отца, и снова придет в хвале судить живых и померлых. и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, и промовлял праз пророков веру в один католицкий апостольский костел, знаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Мы вызнали нашу веру в Христе Иисуса Христа, а теперь узнесем до Бога Отца наши супольные молитвы и просьбы. Молімся за ўсіх, хто належить до супольності Святого Костела, каб яны охотно слухали Божие Слово и выконывали его. Тебе просим. Молимся за Святого Отца, каб ён мог делиться Божьей радостью и спокоем с людьми, якія знясілены грахом и несправедливостью. Тебе просим. Молимся за наш народ, каб ён дачакаўся пабудовы новых святыняў там, дзе яны найбольш патрэбныя. Тебе просим. Молимся за ўсіх новонароджаных дзяцей, каб у будучым іх жыццё принесло добрый плён. Тебе просим. Молимся за сужэнствы, якім пагражае развод, каб народжаны Христос дапамог ім прыйсці да прымірэння і ўмацаваў іх узаемную любоў. Тебе просим. Молимся за нас, тут сабраных, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богом і нашымі бліжнімі. Тебе просим. Прошу Бога Всемогутного за людей доброй воли, ахвярадаўцаў. Нехай Пан Всемогутный благословляе их особливым чином Андрея Базюк и парафию Святого Станислава в Варшаве. Тебе просим. Прошу так само Божьего владарства для померлых, для Юзефа и Эмиля Калей. Тебе просим. Святло Духа Святого и молю Бога Всемогутного для тых людей, от кого залежит спынение войнов, особливо войны в Украине. Нехай Бог даст силы, ласку тем людям, как могли спынить забойство людей. Тебе просим. Молю Бога Всемогутного за людей, покрывдженных, несправедливо осудженных во всем свете, особливо за святароў. Тебе просим. Прошу ласки, благословления для усіх, хто спричинился до упрыгожвання нашего костела, падрыхтоўку до свята нараджэння Пана. Дякую всім, хто рыхтаваў таксама і прыходзіў на раскопки, там, где наш стары костел. Нехай Пан Бог благословляе усіх и стереже кожную хвилину. Прошу опеки нашего отца Фабиана над усими. Тебе просим. Усемогутный Боже, выслухай молитвы Твоего костела и учини, каб ён мог одарить усіх людей спокоем, які Твой Сын принес на землю праз Христа Пана нашего. Амин. Пастушка Маню сказала,
Молитесь, браты и сестры, об мою и вашу я ахвяру принял Бог и Отец Всемогутным. Прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Всемогутный Боже, у сённяшнюю урочистость прими ласкаво ахвяру, якая нас досконала одна с Тобою, и изъявляется выразом нашего служения деля Твоей славы. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однако это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и збавенна, каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойча, всемогутный, вечный Божа, бо простаемницу утеловленного слова зазяла для очей нашей души новое светло Твое и хвалы. Каб мы, познаючи Бога, убачной постати, были Ему занесены до любови необачных речав. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню. И мы с усими хорами анgelов прославляем Тебе разом с ими скликаючи. Правды Божа, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой к ободу сходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру, тому у едности з усім костелом у наисвятейший день, коли благословленная Мария в непорушном девотстве народила свету Збавцу, праз Его покорно молим Тебе, Пане.
Освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христа, Сына Бога Живого, змилуйся надо мною». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Табе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага запавету, і якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Это чыніце на мою памяць». Это великая таямница веры. Вещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягу. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение у небовшестя, и чекаючи Его другого пристя, с подякою складаем Табе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, каб мы, узмоцненные телами кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоими, наперз Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, святыми арханелами, Михалом, Рафалом и Гавриэлем, святым Казимиром и благословленным ойцом нашим Фабияном, и усеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принясе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугою Твоим нашим папам Франтишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласце Твоей дошел з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть, каб разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутную єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, каб мы могли стать детьми Божьими. Тому полные удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть о небе, святися имя Твое, приди,
Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарить с упокоем и едностью, ки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою, супокой с тобою, супокой с тобою, супокой с тобою. Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його. Баранок Божий, той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные. На вечеру ягоную, Пане, я не вартий, хаб Ты войшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Приходим до коммунии, кленчим перед каля балясок, можно так само кленчить вот тут на эту ступеньку, где нема балясок. Тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амин. Бачили всі межі землі збавлення Бога нашого. Придите, доспавцы, верные со спевом, придите, да ясля яго в Бетлеем. Царь народился,
просим Тебе, милосердный Боже, каб народжений сьогодні збавця світу, який учинив нас Твоїми дітьми, дав нам так само уділ у житті вічним, який живе і володарить на віки вічні. Амин. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану и інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амин. сядьте на хвилинку, дорогі брати і сестри. Хочу щирим серцем ще раз поміншувати усіх со святами народження Пана. Чому святами ми говоримо народження Пана? Бо Пан народився вроді би свято народження Пана. Але ми відаємо, що після сьогоднішнього дня наступні дні так само святочні. І є ціла октава народження Пана. Октава – це значить 8 днів, як один день. Коли ми віншуємо один одного, коли ми вспоминаємо народження Пана, особливим чином просимо заступництва Єсуса Христа, дитятка Єсуса, який народився. Дорогі брати і сестри, в эту п'ятницю нема посту, тому що, по-перше, це в октаві народження Пана, і завжди в октаві народження Пана, чи в октаві Великоносній, коли припадає п'ятниця, то в цей день нема посту, то есть сегодня в эту пятницу нема посту, поэтому спокойно можно так споживать всякую ежу, и, то есть нема поста. Это не постный день. Вот это, что хотел сказать. И так само еще хочу зазначить, что наступная неделя у нас, як завсёды, и святая имша, як кожную неделю, и каждый день, вот наступный день у нас есть по 2 имши, і рано і вечором можна приходити на святую імшу під час октави народження Пана, каб повніше і лепей прожити ось цей час святочний, час радісний народження Христа. А зараз прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець, і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амин. Божий син.
святейший сохрани, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь.